Дыялог з калектывам прадпрыемства «Прамтэхмантаж» Павел Пархоменко пачаў з агучвання плана на пяцігодку павялічыць долю турыстычных паслуг у валавым унутраным прадукце дзяржавы з 2 до 4,5% і зрабіць турызм нацыянальным праектам. Спікер нагадаў аб тым, наколькі важна для эканомікі развіццё турыстычнай галіны. Ад гэтага залежыць рост паслуг сумежных сфер – гандлю, грамадскага харчавання, гасцінічнага сэрвісу, транспарту. Беларусь – краіна з самабытнай культурай і гісторыяй, помнікамі архітэктуры і прыгожымі прыроднымі лакацыямі. Некаторыя з іх выклікаюць павышаную цікавасць як беларускіх, так і замежных турыстаў. Напрыклад, Нясвіжскі замак за мінулы год наведала больш за 500 000 чалавек. У аграсядзібах пабывала каля 470 000 турыстаў. 95% з іх беларусы. Наша краіна ўваходзіць у тройку дзяржаў з высокім узроўнем турызму на постсавецкай прасторы. Усё больш беларусаў выбіраюць адпачынак на роднай зямлі. Нямала такіх людзей сярод супрацоўнікаў прадпрыемства «Прамтэхмантаж». Надо это развивать, и агротуризм, и туризм, все это должно развиваться в нашей стране. У меня 2 детей. Одному 9 лет, другому 6. Вот мы в прошлом году были, я и в Брестскую крепость возил. Мы ездили в Диприс, в Барановичи. Потом были, сейчас вот планируем, посмотрели, какая-то новая в Могилеве есть, там как сафари на поезде, хочу их завести. В Несвиже были несколько раз, в Несвижском замке. Стараемся посещать это все. Юрыст-консульт салігорскага філіяла «Прамтэхмантаж» Дмітрый Саніковіч абраў для сябе такі від турызму, як велападарожжы. Гэта могуць быць аднадзённыя маршруты або падарожжы на некалькі сутак, каб дабрацца ў самыя аддаленыя куткі Беларусі. На двухкалёсным транспарце Дмітрый даследуе прыродныя аб'екты, вывучае гісторыю мясцін, адкрывае для сябе новыя славутасці і малавядомыя помнікі. Салігорскі раён і суседнія часта становяцца аб'ектамі яго турыстычных даследаванняў. Расказваць пра цікавыя мясціны Беларусі Дмитрий можа гадзінамі. Близлежащие точки – это Святое озеро, недалеко от Сокович. В принципе, река Случ тоже довольно интересна. Плюс в деревне Мороч Старобинского лесхоза интересное место для отдыха. Там и часовню сейчас построили. Терриконы наши, это кому так больше интересно. Также есть у нас усадьбы, которые не сохранились, к сожалению, исторические места. В прошлом году получилось проехать Косово-Ружаны на велосипеде через Вогощанское озеро. Ехали тоже интересный маршрут, сложновато за счет тайминга был. Поэтому в этом году тоже есть планы Красный берег, тоже велосипедом добраться. Паромная переправа, и само место интересное. У нас в Беларуси очень много таких неочевидных туристических мест. То есть все знают про Несвиж, Мир, Лиду, тоже Кревский замок, но вокруг них еще очень много таких не особо распиаренных мест. Познавать историю и изучать места, которые не менее интересны. Падчас размовы з намеснікам старшыні райвыканкама Паўлом Пархоменко работнікі прадпрыемства «Прамтэхмантаж» мелі магчымасць не толькі абмеркаваць тэму турызму, але і атрымаць адказы на асабістыя пытанні. Дыялог атрымаўся прадуктыўным.